Гісторыю і археалогію полацкай і полацкай зямлі абмяркоўвалі ў нацыянальным полацкім гісторыка-культурным музеі-запаведніку. Сёмая міжнародная навуковая канферэнцыя прайшла ў першыя дні лістапада ў горадзе над Дзвіной. Конференция традыцыйная. Адметнай рысай з'яўляецца тое, што сёння 30 год, як мы праводзім такую канферэнцыю, яна адбываецца кожныя 5 гадоў і супадае з юбілеямі Полацка. Навукоўцы, якія вывучаюць гісторыю і археалогію полацкай зямлі, упершыню сабраліся на падобную імпрэзу ў 1987 годзе. У сёлетняй канферэнцыі прыняла ўдзел Тацяна Рудава, дырэктар полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка ў тыя гады. Усяго ў працы канферэнцыі паўдзельнічалі болей за 30 навукоўцаў. Іх кола даволі шырокае. Асноўная частка выступоўцаў гэта беларусы, Акадэмія навук, іншыя інстытуцыі. Ну і заўжды ў нас бываюць расіяне. У гэтым годзе пэўнае кола людзей, якія займаліся вывучэннем архітэктурнай археалогіі на тэрыторыі Спаса Ефрасіньеўскага манастыра. Тэмы выступлення ўдзельнікаў не абмяжоўваюцца, аднак падчас кожнай канферэнцыі выяўляецца цікавасць да пэўнай з'явы. 5 год таму шырока абмяркоўваліся фрэскі Спаса-Преабражэнскай царквы. Цяпер на павестцы дня вынікі археалагічных даследаванняў на тэрыторыі манастыра. Сёлета святкуе 50гадовы юбілей нацыянальны полацкі гісторыка-культурны музей-запаведнік. Юбілейная дата таксама не засталася па-за увагай. Дэ юрэ мы з 19 верасня 1967 года ёсць. Мы на гэты конт быў даклад мой у самым пачатку канферэнцыі. З нагоды юбілею супрацоўнікі аддзела фондаў музея-запаведніка падрыхтавалі незвычайную выставу. Яна экспануецца ў музеі беларускага кнігадрукавання побач з канферэнц-залай. Удзельнікі навуковай канферэнцыі, якая доўжылася 2 дні, 1 і 2 лістапада, мелі магчымасць пазнаёміцца з ёй у перапынках. Ігар Палынскі, Сергей Залынскі, Саміт Плюс ТВ.